гэта вечарына паэзіі. Кожны год выступаюць нашы гарадзенскія паэты. Калі мы пачыналі гэтыя вечары, я яшчэ ў іх не ўдзельнічаў, выступалі асноўным нашы вернікі, аматары ад паэзіі. Кніга. Ну, чым розніца кніга ад зборніка? Зборнікі адробяцца. Хто што даў, той надрукавалі, і ўсё. На гэтым скончылася. Тут ніякого няма фактычна працы рэдактара, можа быць праца карэктара. А вот я хацеў і планавалі ўсё ж такі зрабіць кнігу. Таму ўсё, што нам скінулі аўтары, гэта сур'ёзна чыталася. Па-першае, каб больш-менш па аб'ёму, ну, нават калі ёсць маладзейшыя, тут ёсць класікі літаратуры, але хацелася, каб ўсё больш-менш выглядала, вот, ну, аднолькава чыталася на адным дыханні, можна сказаць. Разам. А я паспрабую сагрэць ваше сэрце сваімі вершаняткамі, прысвечаны майму маленству, прысвечаны маёй маме, Богу, за тое, што Бог дарыць мне кожны дзень вельмі светлых, хорошых людзей, якіх я называю маімі зямнымі анёламі-ахоўнікамі. Снічаняткі кладуцца на полі, пад нябеснаю коўдрай нязоўкай, сэрца туліць да соннае мроі, цёплы крыжык дзіцячых далонькаў, і так ціха аднекуль бы покліч па рачулцы нябеснай сцякае. Ад гарачага зяння намоклі краскі поля і лугу і гаю. Мроя сонная сэрцам бяссонным заспявала гучней калыханку, цёплы крышык дзіцячых далонькаў цалаваў яе спелы таранку. І наступны верш, які мне хочацца вам падарыць, таксама прысвечаны маёй самай светлай пары ў маім жыцці, гэта майму дзяцінству. Ніколі не будзе, як там, у маленстве, крылатых надзеяў, фіялкавых сну, хоць мара аб дыме яшчэ маё сэрца, маё вершанятка прытуліць на ног. Ніколі не будзе ўжо мрою лагодных і веры святое, што ява іх лёс, хоць струмяць жыцця не забудуць акордаў, сатканых вяснянкай санёлкавых слёз. Ніколі пасля больш не выльецца смутак чысцюткі на белыя крылы ліста, і толькі душа адляціць некранутай раскрыты бутон дзвюх талоняў Хрыста. Дзякуй. Яшчэ называецца «Адрачэнне». Адрачэнне – самы кароткі шлях ад сябе да людзей, ад турмы да волі. Адрачэнне белы, як сонца сцяг, як глухая сцяна паміж шчасцем і болем. Завяжу свае вочы на цэлы свет і нямыя душы паклічу з цемры. Адрачэнне – я зміну нясмелы цвет. Адрачэнне – завея, якая дрэмне і наступне. Не тое на вуліцах лісця. Мокне лісце пад цяжкім дажджом, растаптанае разам са смеццем. Не кранутае злом і добром ад ніводнай падзеі ў свеце. Ні вайной, ні крывёй, ні слязой, ні пакруджаным нечым сумленнем, ні кастрычніцкай шэрай тугой, ні маім выпадковым натхненнем. Не баліць яму, што назаўжды абляцела яно з гэтых дрэваў, што ідуць цэлы тыдзень дажджы сумнай музыкай восеньскіх спеваў. Не буду пісаць, таму што ўжо ўсё напісана і сказана. Усё сказана. Пісаць, адказваючы на пытанне, што пісаць нельга, усё ўжо ёсць. Застаецца пісаць, адказваючы на пытанне, як, якім чынам. І калі не пісаць, як не пісаць, калі пісаць, але не можаш больш пісаць, ці не хочаш нейкіх перыяд свайго жыцця, то застаецца толькі паўтарэнне. Прачытаю два вершы.
саксофон. Мы чулі спрадвеку ліры адзіныя ці адзінокія, уратавальныя з плачам абранай, душу пазбавілі ліры абранай, белыя раны таму укрываюць. Чулі сёння рэха мінулага, голас заходні, голас гарманні, гукі катрынкі, апеды сучаснай паэткі ў летку. Не, летам ішла ў скаваным скафандры грахоў, у мені жалейка, ні скрыпка, ні дудка, ні дзімны катрынчук самотным блуканні ў горадзе, дзе, кажуць, злосныя твары, не абяцалі натхнёных шляхоў. Толькі пакутлівы стогн саксафона ў гародні, дзе голас заходні, адзін латунны, але летуценны ў сэрце няўтульнымі граў саксафона. Хай стане і ён, сімвал болю і плачу, адзін з замкнёны душы, хай возьме палон, цень, рахоў, бо веру і ведаю, і для цябе стане выратавальны срэбна-латунны мой саксафон. Хаця тут і так, у зборніку мы выбіралі прыкладна па 7 вершаў кожнага аўтара. Там не зірк так, палову ад аб'ёму. Недавно былі каляды, там вот гэтага верша. Каляды – гэты час, як вадаспад, які неўдол спадае аў нябёсы, змываючы халодных зораў россып, і поўні бляск, і шэры далягляд. Віншую Бога, адплывае страх, перад жыццём самотным і цвярозым. І хочацца ісці не па дарозе, а бегчы на прасткі, па камянях, праз гэты снег і быць як ён святы, і светлы нібы першае прычасце, і адчуваць на сэрцы толькі шчасце, і не зважаць на ўласныя сляды. Начальная школа, сярэдняя школа, 4 клас. У нас віселі такія дошкі з ДСП, і там былі імёны беларускіх паэтаў, і там быў Юрка Колов. Вось, з таго часу я яго ведаю. Я зараз жыўцова не на дошцы. Ведаеце, мы тут сабраліся ўсе пад знакам паэтычнай кніжкі «Калужскі дабравест». Я думаю, што я не буду чытаць вершы, якія там змешчаны мае. А вы набудзеце гэтую кнігу і прачытаеце, а я, значыць, прочитаю нечто, то, что написано было ранее. Але перед тем я скажу, что один наш сусед з усходу, российский поэт, мне сказал, что до 30 поэтам быть почетно и срам кромешный после 30. Ну так вот, я прочитаю то, что было написано до 30 года, до 30, когда мне было годов 30. Земля. Идут голосы на вобмацах, про нечто муры молчать, гущечно навод в облаку, под истным шляхом мяча. Травея каменны рэзрух, на крэўным напрамку тым, жылу пусел парэзаў і рану бінтуе дым. Мусіць, і нас не будзе, над голасам стане груд, хаця мы раслі пры брудзе, нас не спаганіў бруд. Поле, і ў полі зроку, скібамі час залёг, далей не ступлю ні кроку, тут супыніўся Бог. И еще один верш с другой кишени. Тут уже такая традиция на этой вечерине установилась, что все девчата читали по два верши, и я их подтримываю. Расчесывала жанчына волосы, и было расквечено на свете, и летели промня у колосы, и было святое на прикмете. Радостной волошке косячок высыпал на узмежек от сдивления, колер мел такиш и косничок у жанчины на тугих коленях. Расчесывала жанчына волосы, и своей утехи не ховала, нибы бляск от радишней косы, грабянька мільгання хвалявала. Валасоў грымучы вадаспад, заглушую водгукі і гукі, словы ўзнікалі не ў папад.
думки разлеталіся, як рукі. Раніца, лагода, цішыня атулялі на краі сусвету воблака, жанчыну, птушаня. Несмяротнае было ў гэтым. Беларускага нацыянальнага універсітэта. Маленькае сэрца Европы хрысціянскай вялікай любоўю да творцы жыве, адмернай доляй мужыцкай і панскай вякамі ратунак шукае ў царкве. Жыві, Беларусь, кветка ў садзе Гасподнім, сімфоніі боскай адметны матыў, малітвай і працай да веку нязгоднай прымі ўраджай нашых сэрцаў і нім. Ад роўна апостальнага і рагнеды няпростай дарогай мы ішлі да Хрыста, і ўрэшце наш слынны земляк Дастаеўскі Европы ментальнай асновою стаў. Жыві, Беларусь, кветка ў садзе Гасподнім, сімфоніі боскай адметны матыў, малітвай і працай да веку нязгоднай прымі ўраджай нашых сэрцаў і нім. Мы, юнае племя, натхнёны цярпеннем, шукаем да райскай вечнасці путь, каб талентаў Богам у сэрцах пасеяных і Господу і бліжнім прыбытком вернув сердце христианской Европы, билося ровно и не стишился дых. Национальное богатство. Бога натхненной церковно-славянской был одуховленный край наш поганский, стала яна літургічнай, дзяржаўнай на 7 стагоддзяў гісторыі. Ён пісаў на калужу, я была цяжарная, а ён быў не жанаты. Мне было крышку сорамна яго, але ён быў такі мілы. І мы вот абхадзілі з ім гарэбі, я чакала свайго сына Валеру, і тады ён напісаў вершы. І ёсць у яго усіх выданнях, верш называецца «Калужа». У калужах туманная светлая, у сіні нёман, па сінім шкле, цёмнай кроплей спадае ракета, быццам зорка, у сумным дупле. У вочы сумнае заглядае, зяльнім бледным шукае ў клубках, дзе хваіна ў руцы страляе, дзе ў жанчыны. Дзіця на руках, гляне пранае, гэта не ў пестань, не ў цямноце, не ў сон, не ў драму. Вечность падая, зорка бездумная, у снег и у сердца, сыну твоему. Я ж долгий, и я уже начинаю сбиваться. И я... Знак крыжа стал, и обручил меня, а не Бог. Земли, свободный от зоры, небо там прокатился по ворам, молоденькая тоже стезонка. Один при всем небо крае, камень у шмею сбираю, а прочь нема. Ну, а у нас с братом
сходимся. У нас просто як тут, як казали, як кажуть літовці, значить, Литва справна на Сожі і на Можі починалася. Ось ми з Сожі. Это для тебя, вольного ветру полный платок. Вера, это для тебя, галереи кубок чистой воды. Вера, это для тебя, и коленные губки свободны, ты уже не холод. Вера, это для тебя, и коленые обраны один фиг. Вера. Гэтая песня, она была раней написана Загороднім, але так сталося, што з двумя гарадзенскімі. Это з тымі хлопцамі, якія прайшлі тут у 99-м годзе ў красавіку звязаны. Побили, які пасля були вельми цікаві розные вёсы. То есть хтось ти вырос як історик, хтось ти отримав наукові ступені, хтось ти співся. Вельми розно. Але тоді хлопці, які от якраз здесь мили, там пройшли погодно понятними стягами, пройшли той шлях, який був намечен у красовику місяць. І другий момент, це трошки пізніше, 2003 год, це апошній публічний виступ у себе виконав. Це була Прага, вона так пошанцювала, що там пересекчися. І його останнє слово, так коли я почув останнє слово, це було останнє слово виступу, це було слово Бог. Поможе нам Бог, поможе щось таке. Там було сказано, і після того, як юнака сказав,